кожнім місці і у кожний час Єсус чекає нас. Гріх спині і голос той почуй, Божа й ласка й душу урятуй. На кожнім місці і у кожний час Єсус чекає нас. Йон оборонить нас от беды, поблагословить наши труды, слезы осушить с твоих очей. Иди, иди хутчей. Грех спини и голос той почуй, Божа й ласка й душу урятуй. На кожнім місці і у кожний час Єсус чекає нас. Гріх спині і голос той почуй, Божа й ласка й душу урятуй. На кожнім місці і у кожний час Єсус чекає нас. У Евхаристії сишов до нас, іди насустрач, Йон збавця наш, вибавить з вічної темри ночей. Іди, іди хутчей. Грех спині і голос той почуй, Божа й ласка й душу урятуй. На кожнім місці і у кожний час Єсус чекає нас. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Евхаристыя – гэта літургія падзякі. І всемагутны Бог нас сёння заклікае навучыцца жыць у духу падзякі за ўсе даброты, якія маем. І за ўсё, чаго не маем, а таксама заставацца заўсёды ўдзячнымі Богу падчас нават нашых цярпенняў, выпрабаванняў, якія дапускаем у нашым жыцці. Бо мы заўсёды павінны памятаць, што ўсялякія цяжкасці, хваробы, засмучэнні, пераследы маюць глыбокі духоўны сэнс. Гэта не Божае пакаранне для нас, а цярністы шлях да збаўлення нашай душы. Гэту найсвяцейшую ахвяру я спраўую інтэнцыі памерлай Дашкевіч Марыі у першую гадавіну смерці, выпрашаючы, каб міласэрны Бог прыняў бы да свайго ўладарства ў небе. Для гэта на пачатку гэтай святой Эўхарыстыі перапросім нашага Айца ў небе за нашыя грахі, каб годна скласці яе. Спавядаюся Богу всемогутному всемогутному і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словом, чынкам і занядбаннем. Моя вельмі вялікая віна. Тому прошу найсвятейшую Заўсёды Панну Марыю,
усіх анёлов і святых, і вас, брати і сестри, моліться за мяне да Пана. Нехай змилуецца над нами Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой воли Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прими моление наше, який сидишь праворуч Отца, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищийший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Просим Тебе, усемогутный Боже, нехай Твоя ласка паўсюль ідзе перад намі нас суправаджае, каб мы заўсёды ахвотна рабілі добрыя ўчынкі праз Пана нашага Ісуса Христа, Твайго Сына, які з Табой жыве і владарыць у єднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читання другой книги Володарства. У те дни пришел Неамин, сириец, и окунулся у Иордане 7 разов поводле слова Елисея, человека Божьего, и обновилось тело ягоное, и стало, як тело молодого дитяти, и очистилось. Тады вернулся до человека Божьего, и он, и все, кто сопровождал его, пришел и стал перед ним, и сказал: «Сапраўды я ведаю, что нема Бога на всей земли, а только в Израиле. Тому прими дар от слуги твоего». И отказал Елисей: «Як живий Пан, перед обличчям якого я стою, не приму». А той примушав його узять, але ён адмовився і сказав Неамін: «Коли не то прошу, нехай слуге твоему дадут столько земли, кольки понесуть 2 мулы, бо не буде больш слуга твой приносить усеспалення і ахвяри іншим богам, апроч Пана». Гэта Слово Божие.
Дякуємо Пану Богу. Пан объявил народам свое избавление. Пан объявил народам свое избавление. Спевайте Пану новую песню, бо Он учинил чуди. Ему допомогла Його правиця, Його святое плечо. Пан объявил народам свое избавление. Показал Пан свое избавление. Перед очима народу объявил свою справедливость. Успомнил про свою верность и милосердность до дому Израиля. Пан объявил народам свое избавление. Убачили усе межи земли избавление Бога нашего. Ускликай Пану уся земля, радуйтесь, спевайте, играйте. Пан объявил народам свое избавление. Читання другого послання святого апостола Павла до Тимофея. Умилованы, памятай про Иисуса Христа с поколения Давида, який воскрес з мертвых поводле Евангелия моего, за якое я терплю недолю аж до кайданов. Ніби злочинця, але Божого слова не зневолиш. Тому я усё вытрымліваю, деле выбранных, каб яны атрымалі збаўленне ў Езусе Христе, з вечною славою. Праўдзівае слово, калі мы разам з ім памерлі, то з ім і ажывем. Калі церпім, то разам з ім валадарыць будзем. Калі адрачэмся, ён адрачэцца ад нас. Калі мы не верым, ён застаецца верным, бо самого сябе адрачысці не можа. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. За усё дякуйте, бо такая односно вас Божая воля в Иисусе Христе. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Луки. Хвала Тебе, Пане. Езус, калі ішоў у Єрузалем, праходзіў праз Самарыю і Галілею. І калі ён уваходзіў у адну вёску, сустрэлі яго 10 пракажоных, якія, стаўшы здалёк, моцным голасам казалі: «Езус, настаўнік, змілуйся над намі». І, убачыўшы іх, ён сказаў ім: «Ідзіце, пакажыцеся святарам, а калі адышлі, яны ачысціліся». І адзін з іх, убачыўшы, што стаў аздароўлены, вярнуўся, моцным голасам праслаўляючы Бога. І, упаўшы ніцма да ног ягоных, дзякуваў яму. А быў гэта самарянин. Тады Езус сказаў: «Ці не 10 было ачышчаных? Дзе ж 9? Не знайшлося нікога, хто вярнуўся аддаць славу Пану, акрамя гэтага чужынца». І сказаў яму: «Устань, ідзі, вера твая збавіла цябе». Гэта слова Пана. Дарагія браты і сёстры, хіба кожны з нас добра памятае, што ад самага дзяцінства нас, нашыя бацькі не толькі вучаць дабру.
которые мы павінны атрымліваць ад другіх, а таксама і дзяліцца самі. Аднак з гадамі некаторым людзям цяжка дзякаваць за гэтае дабро, за какие-то добрыя паступкі па розных прычынах. Адныя становяцца такімі эгоістамі, яны лічаць, што ўсё ў сваім жыцці дасягнулі самі. Другія, можа, не хочуць бачыць тых людзей, якім яны зрабілі дабро, а трэція нават не хочуць штосьці рабіць добрага для другіх людзей. Але сёння в Евангеліі мы чуем, у гэтую нядзелю урыўку чуем пра дабро, якое робіць Езус. Езус хоча паказаць, што Ён вельмі шчодры ў сваіх дарах і не мае цяжкасцей даваць шырокаму колу людзей. І гэта дэманструе аздараўленне 10 хворых, пракажоных, якія просяць яго, каб ён зрабіў бы гэты вялікі цуд. І Езус не патрабуе ад іх ніякой асаблівай такой падзякі або нават такого матэрыяльнага падарунку, як выраз удзячнасці. Аднак калі толькі адзін з 10 вяртаецца, каб падзякаваць яму, то Езус падкрэслівае, што гэты адзін, і гэта нават быў чужаземец, мае мужнасць вярнуцца і асабіста выказаць падзяку. Гэта вялікі урок для нас, які ілюструе каштоўнасць нашай падзякі. Бо як часта ў нашых сем'ях, у якіх мы жывем, муж гаворыць дзякуй сваёй жонцы, альбо наадварот, жонка свайму мужу, дзеці сваім бацькам, а нават бацькі сваім дзецям. Як часта мы прызнаем падзяку за дабро, якія мы робім адзін аднаму, не гледзячы ні на што? Хіба ніколі. Можа, якісьці, свята, і трэба нам задумацца, ці нам не трэба навучыцца гэтай падзякі. Бо шчырая наша усмешка, дарагія браты і сёстры, слова падзякі, удзячнасці могуць дапамагчы іншым убачыць, што дабро, якое яны робяць, важнае і заўважнае іншымі. Бо калі мы не скажам добрых слоў, то часам у сям'і паяўляюцца какие-то недаразуменні. І варта памятаць, што пачуццё ўдзячнасці мае вырашальнае значэнне ў паўсядзённым жыцці кожнага чалавека. І падобна таксама ў адносінах з Панам Богам. Мы часта просім Яго: Пане Божа, дай нам ласку здароўя. Мы прыходзім да Яго, просім: Пане Божа, дапамажы мне здаць гэты экзамен. Але калі мы гэта ўсё атрымоўваем, то мы забываем, каб прыйсці і падзякаваць. І ў сённяшнім гэтым урыўку паказана, што гэты чалавек, які прыйшоў, ён не толькі атрымаў іменно аздараўленне гэтай хваробы, але як мы бачым, Езус гаворыць да яго тыя словы: «Устань, ідзі, вера твая збавіла цябе». Таксама ён атрымаў аздараўленне сваёй душы. Ён зразумеў дарогу, якой трэба крочыць. Ён адкрыў сваім жыцці Бога. І для гэтага, усведамляючы веліч дабрыні, мы таксама павінны заўважаць другіх людзей, асабліва заўважаць тыя дары ад Пана Бога, якія мы атрымоўваем на кожны дзень. Нам здаецца, што яны павінны так быць, але з Божай дапамогай мы можам перавярнуць нават горы. А калі мы адвернемся ад Бога і толькі будзем глядзець на свае ўласныя сілы, то часам зыходзім ад праўдзівай дарогі. І гэта, дарагія браты і сёстры, давайце памятаць, што патрэба, з якой мы прыходзім да Бога, і дар, які мы атрымаем ад Яго, могуць быць толькі шляхам да яшчэ большых ласкаў. Падобным чынам пракажоны, які вярнуўся, атрымаў эту ласку. Таксама вялікай удзячнасцю, у якой мы прысутнічаем, якой мы разам з вамі ўсімі, як адна сям'я дзяцей Божых, удзельнічаем, это Эўхарыстыя. Эўхарыстыя, калі найвялікшая падзяка, якой сам Христус ахвяруе сябе айцу за нас. Бо Ён памёр на крыжы, каб збавіць кожнага з нас, каб адкупіць грахі кожнага з нас. Святы Ян Павел II паказаў цудоўны прыклад удзячнага сэрца, паўтараючы ў штодзённай сваёй малітве: «Дзякуй Табе, Божа, за тое, што
прывяло мяне да цябе. І калі мы ведаем, калі па ім стралялі, то ён пашоў у вязніцу да гэтага мужчыны, але галоўнае, што ён потым паехаў да яго маці і падзякаў ёй за яе сына. Ён прабачыў усё, яму прабачыў, што ён хацеў яго забіць. Але самае галоўнае, што ён падзякаваў. Дарагія браты і сёстры, няхай наша штодзённае жыццё стане такім малітвамі удзячнасці. Як сённяшняга пракажонага, які прыйшоў да Езуса. Таксама, каб мы прыйшлі бы і падзякавалі ў першую чаргу Пану Богу, але таксама не забывалі дзякаваць у нашай сям'і, у нашай супольнасці, каб жыць у еднасці і ў любові. Амен. Веру адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, Усяго бачнага і небачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. З радасцю, з глыбіні сэрцаў скіруем сёння свае падзякі да нашага міласэрнага нябеснага Айца. Прымі нашу падзяку, Пане Божа, за дар апостольскага служэння Айца Святога, Левой і ўсяго духавенства. Дапамажы ім з годнасцю штодзённа абвяшчаць праўду Христова Евангелія. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Прымі, Божа, Ойча, падзяку за развіццё апостольскіх рухаў малітоўных супольнасцяў у святым каталіцкім касцёле. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Прымі, Збаўца свету, падзяку за навяртанне грэшнікаў, якія цябе шчыра шукалі і з тваёй дапамогай змаглі вярнуць на шляхі Божай праўды. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Прымі, міласэрны Айцец, падзяку за кожнае народжанае дзіця, якому пагражала небяспека аборту, а таксама за бацькоў тых дзяцей, якія прынялі з любов'ю дар жыцця. Дапамажы ім, Божа, узрастаць ва ўзаемнай любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Прымі падзяку, добры Божа, за тваю літасць да цяжка хворых і церпячых, якіх ты ніколі не пакідаеш без сваёй падтрымкі і апекі, а будзі ў іх сэрцах перакананне, што цярпенне мае глыбокі сэнс для збаўлення душы. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Прымі, всемагутны Божа, падзяку за кожную душу, якую ты моцай сваёй міласэрнасці вызваліў з чысца, а таксама за памерлую Дашкевіч Мару і перавадавіну смерці. Дазволь душам гэтым вечна радавацца з усімі святымі ў нябесным валадарстве. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Прымі падзяку, Ойча, за тое, што збіраеш нас сёння вакол свайго алтара і вучыш шчыра дзякаваць табе за ўсе твае шчодрыя дары і ласкі, якія нам штодзённа спасылаеш. Умацуй нас духоўна на шляхах хрысціянскай дасканаласці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Міласэрны Божа, прымі ўсе падзякі тваіх дзяцей, якія ускладаем сёння на твой алтар праз Хрыста, Пана нашага. Амен.
Боже, верой мне сердце наполни. Я прошу, капу им ты жив, и хрещением Иисуса припомни, каб Тебе завсюди я служил. Богу хасана, Богу хасана, Бога прославляйте кожний день. Богу хасана, Богу хасана, Бога славьте кожний день. Боже, мира мне сердце наполни, я прошу, капу им ты жил, и об царстве Христовым припомни, каб ніколи больше я не грошил. Богу хасана, Богу хасана, Бога прославляйте кожний день. Богу хасана, Богу хасана, Бога славьте кожний день. Моліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославление и хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Ласкавый Боже, выслухай наши молитвы, прими дари, ке мы Тебе приносим, и проза уделу святой ахвяры, доведи нас до хвалы вечной, праз Христа Пана нашего. Амин. Пан з вами, И с Духом Твоим угору серцем, узносим их до Пана, подякуємо Пану Богу нашому. годно гэта и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа. У Табе мы жывём, рухаемся, існуем у нашым зямным вандраванні, заўсёды адчуваем Твою дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця. Бо маючы першыя дары Духа, праз якога Ты уваскрасіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны ўдзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем і з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму єднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостол Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і зноў тая падзяку складаючы падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў.
Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавления. Дякуй, що учинив нас годними стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всім світі. Удосконали його в любові разом з папом нашим Львом XIV, біскупом Владимиром і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці одійшов з гэтага світу. І дозволь нам убачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над всеми нами, как мы заслужили удел у житті вечном, у єдності за Святейшей Богородицей Панной Марией, со святыми апостолами и всеми святыми, які сподвеку подобалися Тебе, каб з ними ми хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Прас Христа с Христом и у Христе, Тобі, Боже Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Молимся до Отца Небесного, як нас навучив Иисус Христос. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, придь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя збавца нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, дарить его супокоем и едностью, які живеш і владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Всем. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. На себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось, баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленное, покликанное на вечеру ягоную. Пані, я не вартий, каб ти увайшов до мене. Будь оздоровлена, душа моя.
человеком стал для нас, переменить хотел свет. Пане, приди, будь помеж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, вучив ти кольки раз, що ми, брати і сестри. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Ти на крижі терпів од ран, каб откупить провинным. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Духа Святого нам спаслав, каб освятив нам серце. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Иисус, я люблю Тебе, да Тебе имкнуся я. Целый свет Ты для мяне, хай имя Твое прославить все. Иисус, я люблю Тебе, да Тебе имкнуся я. Целый свет Ты для мяне, хай имя Твое прославить все. Иисус, я люблю Тебе, да Тебе имкнуся я. Целый свет Ты для мяне, хай имя Твое прославить всем. Молимся. Милосердный Боже, Ты насыщаешь нас святейшим телом и кровью Твоего Сына. Покорно Тебе просим, как Ты дал нам уделу Твоим боским житий, праз Христа Пана нашего. Амен. Парафіальні об'яви. Переживаємо 28-ю звичайною неділю. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем у сераду 15 кастрычніка ўспамін святой Тэрэзы ад Езуса, панны доктара касцёла. У пятніцу ўспамін святога Ігнацыя Антыёхскага, біскупа і мучаніка. У суботу 18 кастрычніка свята святога Лукі Евангеліста, апекуна службы аховы здароўя. Запрашаем медыцынскіх работнікаў у суботу на 18 гадзін на святую імшу, якая будзе адпраўлена ў іх інтэнцыі. Заўтра у 18 гадзін
Odbędzie święta msza u 30 dzień od śmierci księdza Jana, naszego proboszcza. Zapraszam na wspólną modlitwę. Протягивается różańcowy miesiąc, zapraszam na różańcową modlitwę u kościoła u budnie dni после świętej mszy раніцей i u wieczorem, a u niedzielę после świętej mszy o godzinie 10. Różaniec dla dzieci każdą sobotę u 16 godzin. У середу припадає 15 день місяця, День милосердності. Запрошуємо на віночок до Божої милосердності і святую імшу. От 13 години вже буде можливість адарації Святейшого Сакраменту. У четвер святая година від 23 години до полночі. У наступну неділю Всесвітній день місії, так само початок тижня молитви за католицькі місії, а хвірування в наступну неділю призначені на потреби місії. У наступну неділю святая імша у капліці у Моствілішках у 14 годин. В парафіальному кіоску можна набити новий номер газети «Слово життя». Як уже не раз говорилося, наближається місяць листопад, це особливий місяць молитви і пам'яті об наших померлих. Може, я вже роблю об'яву про те, що, щоб зробити парадок на старих могилках, на жаль, нічого не міняється. Як лежали, валялись эти ветки мусорно на могилках, так это все и застається. Еще раз закликаю зробити парадок, прибратися на могилках старих, щоб сапраўды гэта наша памяць не толькі у наших думках была про померлых, але и у відавочны способ на могилках был парадок. Выпоминки записываем у будние дни перед святой мшой и после святой мши. Нагадуємо, що набуваючи знічі, лямпьони у парафіальному кіоску, ми допомагаємо нашій парафіальній супольності ахвіруванням. Дякуємо за ахвірування на утримання нашого костьола і парафії. До сакраменту суженства рихтуються Кароліна Івашка, Ашмяни, вулиця Сонячна, і Віталій Бунар, Семернікі, вулиця Ашмянська. Той, хто ведає про які-небудзь перашкоды паміж гэтымі асобамі, абавязаны паведаміць мясцовым душпастарам. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць наша парафіяне Юрый Медведскі, 50 гадоў, Станіслава Горыт, 63 гады, Юрый Вашенко, 64 гады, Дубіцкая Ніна, 89 гадоў. Вечны адпачынак дай ім, Пане. Світло вічне, нехай їм світить, нехай відпочивають у супокої вічні. Вечны адпачынак дай ім, Пане. А світло вічне, нехай їм світить, нехай відпочивають у супокої вічні. Вечны адпачынак дай ім, Пане. Свято вічне, нехай їм світить, не відпочиває, покої вічне, мама. Даверим новый распочатый тыдзень и всю нашу парафию Маці Божией Ясногорской. Твое обороне даемся, Святая Богородица. В ваших потребах не порджай молением нашим, и до всякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Мария Пани Ясногорская, Молися за нас. Мария Пани Ясногорская, Молися за нас. Мария Пани Ясногорская. Молися за нас. Примем с верой Божие благословление. Пан з вами. З Духом Твоїм. Нехай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Дякуємо Пану Богу. Ангел Панський звістував Панні Марії, і поченла з Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci
łaska, że mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz, godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew